рады ўсіх вітаць. Сёння мы сабраліся ў такой выдатнай кампаніі палітолагаў, юрыстаў, журналістаў, каб абмеркаваць такое спрэчнае пытанне, які дзень найлепш падыходзіць да святкавання незалежнасці Беларусі. Таму што насамрэч цыркуліруе некалькі варыянтаў, і такога нейкага адзінства ў публічнай прасторы на гэты конт няма. Ну і сёння ў нас тады у дыскусіі бяруць удзел Юрый Дракахруст, журналіст Радыё Свабода, Валер Карпалевіч, палітолог і журналіст, Кацярына Дайкала, юрыст, міжнароднік, напэўна, лепш так сказаць, і Андрэй Казакевіч, палітолог з Інстытута палітычная сфера. Ну і я, Алексей Ластовскі, акадэмічны дырэктар Беларускага інстытута публічнай гісторыі, які, ўласна, гэты інстытут і ініцыяваў дадзеную дыскусію. Прапаную тады пачаць, уласна, з такога спрэчнага дубля датаў, паколькі ёсць як мінімум два варыянты. Гэта 27 ліпеня 1990 года, калі была прынята дэкларацыя незалежнасці, але яна мела такі шмат істотных абмежаванняў, прынамсі, яна не мела касацыйнага характару, у тым ліку ўсё ж такі згадваўся СССР і далей. І маем сітуацыю, але гэты дзень святкаваўся да 96 года, власна, як Дзень незалежнасці. І маем наступную дату, гэта 25 жніўня 1991 года, калі пасля няўдалай спробы путчу ўсё ж такі дэкларацыя незалежнасці сапраўды атрымала касацыйны характар. І адразу гэта ставіць перад намі дылему, якая дата лепш падыходзіць, паколькі тут я хацеў бы агучыць пазіцыю Наумчыка, вядомага ўдзельніка гэтых падзей, які, на жаль, не змог далучыцца да нашай дыскусіі. Ён сказаў, што яго пазіцыя дакладная і няма пра што і дыскутаваць. І гэта пазіцыя пра тое, што 27 ліпеня было нельга лічыць пачаткам незалежнасці, паколькі, па сутнасці, гэта былі толькі нейкія кропкавыя зрухі, і сапраўдная незалежнасць была дасягнута толькі 25 жніўня, і толькі гэты дзень можа прэтэндаваць на адпаведны статус. І таму мяне першае пытанне, як бы вы паставіліся да гэтай пазіцыі, наколькі мы можам казаць пра незалежнасць у 90-91 годзе, і які з гэтых дзён найлепш адпавядае гэтаму, мог бы адпавядаць гэтаму ганарліваму статусу Дню незалежнасці. І я тады прапаную пачаць паказваць свае пазіцыі па меры з'яўлення асобаў у эфіры, то есть пачнем тады з Юры Дракахруста. Прывітанне, спадарства. Моя пазіцыя на карысць 27 ліпеня, і я патлумачу чаму, я прывяду некалькі аргументаў. Першы это той, што в этом пытанні в шмат якіх краінах ёсць пэўны прызвол, бо станаўленне незалежнасці розных краін это часцей за ўсё нейкі працэс, паступовы працэс, і выбраць кропку, менавіта з этого пачалася незалежнасць. Мне здаецца, тут нейкага навуковага ці юрыдычнага закону, можа, нам Кацярына Дайкала распавядзе, можа, такое есть агульна прынятае ў свеце, і мы можем на это арыентаваць, але мне здаецца, што тут такой жорсткасці няма. Але калі мы будзем апераваць. Так, мне есть такое адчуванне, што Юры падвіс. Жніўня. Я, дарэчы, перад нашай дыскусіяй перачытаў яго кнігу 91 год, і там ён прыводзіць вельмі красамоўную цытату з артыкулу, неапублікаванага артыкулу Зянона Пазняка, напісанага ў снежні 91 году. Я дазволю себе прывесці яе.
Рэспубліка Беларусь, стаўшы дэ юры незалежнай дзяржавай, не праводзіць палітыкі незалежнай дзяржавы. Не ствараецца ўласная валюта, войска, мытныя сістэмы, не ўпарадковваюцца межы, не налажваюцца міжнародныя сувязі, няма канцэпцыі замежнай палітыкі. Кропка. Пісаў Зянон Пазняк у снежні 91 года. Что з этого вынікае? Это вынікае, што падзеі 25 жніўня былі таксама яшчэ адной дэкларацыяй аб незалежнасці. Ніякага будаўніцтва рэальнай незалежнай дзяржавы не адбывалася. Не адбывалася да Віскулёў. Толькі ў Віскулях было абвешчана, нарэшце і пасля Віскулёў пачалося будаўніцтва. А пасля 25 жніўня яно гэтак жа не пачыналася. І в этом сэнсе мы можем выбирать паміж дэкларацыямі, а не паміж дэкларацыяй і рэальным будаўніцтвам дзяржавы, хотя бы пачаткам. Его не было. Цяпер чаму размова ідзе ввогуле пра 25 жніўня? Для ўсіх відавочна, што 25 жніўня прапанова Беларускага народнага фронту аб наданні дэкларацыі канстытуцыйнага статусу, гэта быў пік палітычнай эвалюцыі Беларускага народнага фронта. Гэта быў трыумф Беларускага народнага фронту. З гэтага ствараецца вобраз, што незалежнасць заваяваў для нас Зенон Пазняк. Дзякуй яму. А цяпер мы зададзім пытанне, а каму это трэба? Вот давайте реально уявім сабе паводле формулы Хантингтона шляхі пераменаў. Это трансформация, змена, замяшчэнне. Допустим, разгледзім змену. Лідера рэвалюцыі, правадыра уносяць у палац прэзідэнцкі. Ну, калі это будзе Зенон Пазняк, понятно, что 25 жніўня. Будзе и 25 жніўня, и 25 сакавіка. А давайте представим, что туда вносят Тихановскую, Бабарыку, Тихановскага. Двоих з этих людей, Зенон Пазняк, лидер Белорусского народного фронта, чий трыумф адбыўся 25 жніўня 91 году, турму збіраўся пасадзіць. Зачым і навошта ім святкаваць трыумф того, кто хотел их посадить? Трансформация, умоўна кажучы, умоўны Турчин. А Турчыну навошта святкаваць як дзень незалежнасці трыумф Зенона Пазняка? Замяшчэнне, умоўна кажучы, умоўны Турчын з умоўным Бабарыкам, альянс, ізноў жа навошта? То есть, калі мы разбярэм палітычныя матывы беларускіх актараў, вядомых нам, ну просто никому не б'ецца 25 жніўня. Я ў дадзеным выпадку не кажу, это правильно, неправильно, просто их палітычным інтарэсам это не адпавядае катэгарычна, акрамя Зенона Пазняка. Ну, калі Зенон Пазняк, так сказать, стане прэзідэнтам, то понятно, он меркаванне кагосьці іншага пытацца не будзе. Ну і нарэшце, ўсё ж таки, ведаеце, вот мне здаецца 27 ліпеня добра яшчэ тым, што оно найбольш кансенсуснае. Вот якраз, дарэчы, 25 ліпеня, як вы памятаеце, это был хитрый ход Народного фронта. Белорусский народный фронт не голосовал. Фракция Народного фронта не голосовала за эту декларацию. Они как бы так спасовали, дали магчимость большасці. Так или ласка. Коммунисты проголосовали 27 ліпеня. И вельми важно вот в истории чапляться за штосьці, что было. Этот день был некалькі гадоў святам, дзяржаўным святам. Ну, было дзяржаўнае свята, мы его вяртаем. Мы вяртаем не штосьці кімсьці придуманное, призначанное, а ну, Борч пагарычылася, неправильно придумал. А мы вяртаемся. То есть мне здаецца, что ну, любые аргументы, и как бы фактычныя, и палітычныя, и гістарычныя, они все за 27 ліпеня. Дзякуй. Дзякуй, Юры. Такая жорсткая позиция. И тады передаю слово для наступного выказывания Валерию Карабалевичу. Тут пытанне, мне падаецца, такое больш шырокае і глубокае, потому что сама постановка пытання, калі выбирать, кому выбирать. Выбирают же не эксперты,
выбираюць, ну, калі не народ, то некія палітычныя суб'екты. І пытанне будзе вырашацца ў выніку суадносін розных палітычных сілаў. Увогуле у Беларусі вось гэтая дата, гэтая тэма кансэнсусу наконт даты святкавання у аглядальным будучым немагчыма, бо менавіта вось Дзень незалежнасці, святкаванне яго, это як бы квінтэсэнцыя ўсіх супярэчнасцей вакол лёсу і перспектываў беларускай незалежнасці. Само пытанне канфліктнае. І таму тут бачыце пытанне пра тое, што ў розных датах закладзены розныя сэнсы разумення незалежнасці. Што такое незалежнасць і з чаго яна пачалася? Сама пастаноўка пытання, вось дата 27 ліпеня ці 25 жніўня, гэта пытанне аддзялення ад ССР як пачатак беларускай незалежнасці. Ну, сапраўды, шмат якія постсавецкія дзяржавы менавіта на гэтыя даты арыентуюцца, і найперш на дзень абвяшчэння дзяржаўнага суверэнітэту, так званы парад суверэнітэтаў быў. І нават Расія менавіта гэтую дату бярэ за пачатак сваёй незалежнасці. Але справа ў тым, што вось калі Лукашенко перанёс дату незалежнасці на 3 ліпеня, ён жа прыйшоў да ўлады пад лозунгам рэстаўрацыі савецкага мінулага, пад лозунгам аб'яднання з Расіяй. І таму ён шукаў легітымнасць дзяржаўнасці якраз у ССР і БССР. І тут вельмі цікавы момант. У афіцыйнай лукашэнкаўскай міфалогіі распад ССР разглядаецца як няшчасце. Ну, то, што Пуцін пазней назваў геапалітычнай катастрофай. То бок, паводле Лукашэнку была вялікая дзяржава, моцная, якой усе баяліся, і раптам здарылася няшчасце, дзяржава развалілася, і ў выніку гэтага няшчасця з'явілася незалежная Беларусь. Незалежная Беларусь як вынік няшчасця, як непажаданае дзіця. І зноў жа вядомы міт, што Лукашенко галасаваў супраць белавежскіх пагадненняў. Хаця гэта не так, але гэты міт падтрымліваецца дасюль. То бок Лукашенко ўзначаліў дзяржаву, якую ён моцна не хацеў. Ну і сапраўды, і тут жа вывалёўваецца 3 дата, можа тады, калі ўжо звязваць незалежнасць з распадам ССР, то дату падпісання бескулёўскіх ці белавежскіх пагадненняў трэба браць, таму што сапраўды рэальная незалежнасць узнікла менавіта толькі пасля вот гэтых пагадненняў у Белавежжы. Таму мы можам разглядаць гэтыя даты толькі калі лічым, што пачатак беларускай незалежнасці – гэта момант распаду ССР. Але ж ёсць вядомая дата 25 сакавіка, Дзень волі. Чаму мы не адтуль бяром сваю незалежнасць? Ну, вось пакуль такія разважанні. Дзякую. Дякую, Валер. І тады перадаю слово Катерине Дайкало. Змеючусь. Ага. Да, дзякуй, калегі. Ну, па-першае, я б сказала, што Дзень незалежнасці, як нацыянальнае свята, як мінімум мае 2 вымярэнні, юрыдычнае і эмацыйнае. І як бы яны не могуць, адно не можа быць больш за другое, тому што яны адзінакавай такой важнасці.
І у прынцыпе, да, дэкларацыя дзень незалежнасці і дэкларацыя незалежнасці, прыняццё дэкларацыі незалежнасці для любога народа гэта вышэйшая ступень сімвалізма і з юрыдычнага пункту гледжання і з эмацыйнага пункту гледжання гэта вышэйшая ступень сімвалізма ў кантэксце рэалізацыі народам права на самавызначэнне. І права на самавызначэнне, канешне, гэта юрыдычная канструкцыя з аднаго боку, так? Калектыўнае права, якое належыць любому народу, згодна з міжнародным правам, і потым уже там на ўнутрыдзяржаўным узроўні рэалізуецца. І гэта вельмі важны эмацыйны складнік, нават, мабыць, эмацыйнае не тое слово, але ж такі, эмацыйны, я такое вось слово тут прыводжу, таму што гэта як бы вышэйшая форма праяўлення суб'ектнасці народа. І дэкларацыя незалежнасці гэта з аднаго боку фармальны юрыдычны акт, які з іншага боку афармляе суб'ектнае я, калі народ рэальна разумее, што мы народ, асобны народ. І гэта вельмі важная эмацыйная стан. І з гэтага пункту гледжання дэкларацыя дзень незалежнасці, на мой погляд, павінен святкавацца менавіта ў дзень прыняцця дэкларацыі незалежнасці, таму што гэта больш такі, больш высокі юрыдычны эмацыйны імперыял. Статус надання з юрыдычнага пункту гледжання, статус надання дэкларацыі надання дэкларацыі статуса канстытуцыйнага закона, нават калі адкінуць усе гэтыя вось такі палітычны кантэкст, аб якім сказаў спадар Юрый, я з пункту гледжання юрыдычнага, да, гэта просты тэхнічны акт, які спускае гэтыя высокія імперыі на ўзровень унутрыдзяржаўнай правовой сістэмы, каб убудаваць яго у сістэму іерархіі нарматыўных актаў, дзе Канстытуцыя мае вышэйшую юрыдычную сілу. І па сутнасці такога, на мой погляд, да, як калі мы будзем глядзець у сэнсы, такога сэнса не мае высокага, скажем так, гэты дзень. Але ж у нашым кантэксце, гэта я ўвогуле, да, сказала сваё меркаванне, але ж у нашым кантэксце, і тут моя пазіцыя будзе сугучна з пазіцыі спадара Юрыя, давайте паглядзім і скажам шчыра, што гэтую незалежнасць мы атрымалі не прыходзячы ў прытомнасць, і я б сказала па інерцыі, і таму што ізноў жа, па-першае, калі мы паглядзім храналогію, і гэта, мабыць, супадзенне, а мабыць, гэта нейкі тренд, я не ведаю, але ж проста факты гавораць аб гэтым. Мы былі апошнія, і калі было прыняццё этой дэкларацыі, і калі надаваўся статус канстытуцыйнага закона, да, пасля Расіі і Украіны была прынятая эта дэкларацыя, это 27 ліпеня, а потым, калі надаваўся статус канстытуцыйнага закона, гэта таксама было 24 жніўня, там 22 жніўня было пастанова Верховного Совета РСФСР пра новы сцяг Расіі, 24 жніўня быў акт пра абвяшчэнне незалежнасці Украіны, і 25 жніўня быў нададзены гэты статус канстытуцыйнага закона. То бок, пры гэтым трэба разумець, што нават 25 жніўня гэта ўсё яшчэ была дэкларацыя о дзяржаўным суверэнітэце БССР. Так? І толькі 19 верасня у сувязі з перайменаваннем БССР у Рэспубліку Беларусь і таксама гэтую дэкларацыю таксама перайменавалі. Таму у нашай сітуацыі, шчыра кажучы, калі ўжо так цынічна падысці, цынічна выказацца, да, то ўвогуле не важна, таму што не той дзень насамрэч не быў асэнсаваным. І
Але тут я таксама пагажусь з тэзай спадара Юры аб тым, што вяртацца трэба нейкія мосцікі перакідваць у мінулае, і калі ўжо ён святкаваўся 27 ліпеня і маючы на ўвазе усе гэтыя сэнсы, пра якія я сказала, усё ж такі калі паміж гэтымі 2 днямі выбіраць, то канешне 25 ліпеня, таму што ізноў жа сэнсы я растлумачыла. Дякую, Катерина. То есть мы ўжо, калі паспрабуем падвесці невялічкае падсумаванне на дадзены момант, то бачым, што два эксперты выказаліся за 27 ліпеня, і Валера, так можна сказаць, заняў нейтральную пазіцыю. То бок у Андрэя Казакевіча ёсць апошні шанец адстаяць вось 25 жніўня ці дабіць урэшце гэту дату сваёй ацэнкай. Так, дзякую. Конечно, выбираючы паміж 27 ліпеня і 25 жніўня, я б выбраў 25 сакавіка, і тут я згодны з Валерыем, потому что, і закрыў бы на гэтым пытанні, да, потому что там было все дастаткова зразумела, там людзі свядома, мэтанакіравана ўпершыню, там, да, прынамсі ў мадэрнай гісторыі абвесілі, што неабходна стварэнне беларускай незалежнай дзяржавы. Падзеі 90-го і 91-го года, на жаль, настолькі невідавочныя. А калі все-таки ісці далей по тым, што заслугоўвае быць датою, то на другое месца я, конечно, поставил бы 25 жніўня, а не 27 ліпеня. Аргументы, звязаныя з актуальнай палітычнай сітуацыяй, што там для каго прымальна з палітычных суб'ектаў і так далей, мне падаецца, ввогуле не варта разглядаць, тому што мы не ведаем, якой сітуацыі ввогуле гэта пытанне будзе калі-небудзь паднята у Беларусі. Ды і сімвалы яны вельмі моцна мяняюць сваё значэнне. Як паказвае гісторыя, гэта трэба там пару дзесяцігоддзяў, і там плюс можа мяняцца на мінус, і нават беларуская гісторыя нашай рэгіёну гэта все добра паказвае. Таму лічыць, што там нейкая дата, яна там цалкам непрымальная для пэўных палітычных сіл, там ці грамадскіх нейкіх груп, зараз можа быць, да, што там будзе пазней, не ведаю, прынамсі, мне падаецца, это ўжо занадта такая далёкая спекуляцыя, да, хутчэй я б хацеў тут выказаць сваю думку, сыходзячы з таго, як я разумею працэс будавання беларускай дзяржавы. Чаму 25 ліпеня кепская дата? Таму што калі пра яе кажуць, асабліва кажуць беларускія канстытуцыйныя юрысты, я вучыўся на юрыдычным факультэце, это пастаянна падкрэслівалі, яны гэта так герметычна разглядаюць, нібыта не было ўсяго працэса внутри Советского Союза і вось гэтага кантэкста прыняцця дэкларацыі, якая прымалася выключна фармальна, ніхто не бачыў ёй стварэння беларускай незалежнай дзяржавы. Гэта прымалася таму, што фактычна імпульсы пра гэта пайшлі з саюзнага цэнтра. Не буду там паглыбляцца ў усе гэтыя нюансы. Дэкларацыі гэта прымаліся проста штампавались реально, да, там копі-пейст па ўсім саюзе, у тым ліку і рэспублікі, там з варыяцыямі, але тым не менш і рэспублікі аўтаномныя ўнутры Расійскай Федэрацыі іх прымалі. І ў Беларусі была такая ситуация, что просто, привели в соответствие с требованиями, как это сказать, московских товарищей, да, вот всю эту ситуацию. Там, конечно, саму, калі казаць про дыскусію внутри Верховнага Совета, калі гэта адбывалася ці ў грамадстве, ясна, што самой дэкларацыі там практычна гэта не глядзелася як акт незалежнасці, ці акт там, некае стварэнне нейкай суб'ектнасці новай, да, про тое, што вот сёння ўжо згадвалася. Гэта было такі прахадны акт, вот такая сітуацыя, такі у нас крызіс. Давайте зараз перапішем саюзную дамову. І калі вы згадаеце, то і в адпаведнасці з саюзнай дамовай 22 года Беларусь была суверэннай краінай, якая там далучылася у выніку дамовы з Савецкім Саюзам. І вот
Я б сказаў, што логіка была менавіта ў гэтым. Мы проста перапісваем саюзную дамову, зараз нам трэба крыху змяніць статус усіх рэспублік, а проста яе нанова заключыць. Прынамсі, у беларускім кейсе гэты быў асноўны матыў. І, конечно, калі гэта рабіць днём незалежнасці, то это будзе не мець гэтага эмацыянальнага зместу, пра які кажа Кацярына, калі зноў жа мы будзем заглубляцца ў змест увогуле, да? Таго, што там адбывалася. Таму што з пункту гледжання інтэнцый палітычных актараў таго часу абсалютна нічога гэтага не было. І практычнага значэння гэта таксама не мела. То есть это не быў нейкім этапам, калі все там, скажем, беларускія ўлады перасталі выконваць там саюзнае заканадаўства. Як гэта было, калі абвяшчаліся незалежнасць Літвы, там ці пераходны перыяд там Латвія, Эстонія, і многія іншыя прыклады, да? Тут все было тое самае, это был просто такі фармальны акт. Калі ўжо казаць пра 25 жніўня, все-таки там было значна больш палітычнага сэнсу. Значна больш было кансэнсусу сярод дэпутатаў пра тое, што няма іншага выйсця, як будаваць незалежную дзяржаву. То есть нехта гэта хацеў, як апазіцыя БНФ, нехта просто разумеў, што гэта неабходна, все равно прагаласавалі ўсе. Я абсолютно не згодны з Юріем наконт таго, што гэта быў трымух пазняка. Все-таки займаючыся гэтым перыядам, пэўнай ступені, да, у мяне не складваецца такое ж ўражанне. Конечно, гэта можна себе припісваць, і это можа себе припісаць там яшчэ некалькі сотень чалавек такую заслугу, але хутчэй гэта быў акт пасля путча саюзнага, калі стала зразумела, што Савецкі Саюз у тым выглядзе, як ён ёсць, не будзе існаваць, і тое, што трэба прымаць нейкія крокі па далейшай выбудоўванні, стварэнні незалежнай дзяржавы. Прычым тады ўжо само паняцце незалежнасці, оно неяк пачынае выходзіць у палітычныя наратывы і сапраўды у практычную плоскасць. Да? Далей змяняецца назва дзяржавы, далей пачынаюцца не выконвацца саюзнае заканадаўства, прынамсі на яго пачалі значна менш звяртаць увагу, а потым мяняецца сімволіка, і фактычна там за месяц, да, за пару тыдняў фактычна, да, пасля гэтага акту надання статуса конституцыйнага закону, ён сапраўды пачынаў выконвацца. Ён там, конечно, можна яго было крытыкаваць, як крытыкаваў Пазняк, але былі прыняты вельмі канкрэтныя захады наконт таго, каб пачаць будаваць незалежныя палітычныя інстытуты. Калі казаць пра ўзровень свядомасці гэтых дзеянняў, таксама на ўзровень было больш свядомасці таго, што тут мы ўжо все-таки будуем нейкую новую палітычны суб'ект. У адрозненне ад акта 90-го года, дзе гэтага практычна зусім не было. Вось, таму я яшчэ раз паўтару мой тэзіс, да, то есть, конечно, 25 сакавіка, і я думаю, для Беларусі аднаго хопіць Дня незалежнасці, не трэба там 3 рабіць, там, як у некаторых іншых краінах. А калі выбіраць все-таки нешта з 90 по 91, 91 значна лепшы, тому што там з пункту гледжання палітычных інтэнцый сэнсу, уласна, палітычнага у гэтым акце, да і юрыдычнага па вялікаму рахунку было значна больш у плане стварэння беларускай незалежнай дзяржавы. У той час, як акт 90-го года, гэта была фармальнасць, якая была прынятая выключна на хвалі пэўнай, скажем так, палітычнага крызісу у стасунках паміж Кремлем саюзным і Кремлем расійскім, да, паміж Ельцыным і Гарбачовым. І, уласна, такого беларускага палітычнага сэнсу у гэтым практычна няма. І калі гэта вводзіць як свята незалежнасці, то ён будзе заўсёды настолькі ж дзіўнае, як і свята зараз у Расіі, да, Дзень Расіі, яны таксама гэта прывязваюць да гэтай дэкларацыі, і, як бы, пры гэтым эмацыйна ніхто, конечно, гэта не лічыць нейкім суверэнітэтам і незалежнасцю там ці сапраўдным днём Расіі, таму што, ясна, што как бы палітычна
палітычны сэнс, які ўкладаўся в эту дэкларацыю, ён ніяк не быў звязаны з развіццём расійскай дзяржаўнасці, прынамсі тым, як і уяўляюць большасць расіян. Вось. Так, сам, напэўна. Дякую, Андрей. Просто калі паспрабаваць там падвесці нейкае міні-падсумаванне, там і ўлічыць, што ў нас яшчэ ёсць пазіцыя Наумчыка, які вот так жорстка выказаўся за 25 жніўня, то мы можам сказаць, што бачым поўны парытэт, паколькі 2 галасы за 27 ліпеня, 2 галасы за 25 жніўня і такая мудрая сторонняя пазіцыя Валеры, які стрымаўся. І тады бачым, што абсалютна няма адзінства думак і няма нейкага прыярытэту ў вызначэнні. Але это звычайная справа для беларусаў і не толькі беларусаў. Вось, але я б тут хацеў бы перайсці да яшчэ аднаго пытання, паколькі вось мы абмяркоўваем Дзень незалежнасці, такі то, што магло быць ці не быць, але мы калі угадаем, што ёсць фактычная сітуацыя, дзе Дзень незалежнасці з 96 года адзначаецца 3 ліпеня. І, конечно, было шмат крытыкі ў дачыненні да гэтай свята, таму што, это, конечно, такі семантычны зрух, бо 3 ліпеня у БССР ён святкаваўся як дзень вызвалення і звязваўся з падзеямі Вялікай Адчыннай вайны ці Другой светнай вайны, каму як больш падабаецца. І яно, прынамсі, у той час яно мела нейкае абгрунтаванне, так? Дзень вызвалення Мінска, сталіцы, і дзень вызвалення краіны з гэтым звязаны. Але ясна, што калі гэта перамяшчаецца ў прастору як Дзень незалежнасці, то адразу ёсць нейкая такая семантычная неадпаведнасць. Але гэта справа тэорыі, а справа практыкі такая, што з 96 года Беларусь і насельніцтва святкуюць 3 ліпеня на масавым узроўні. І вось, а што рабіць з гэтым святам, так? То есть, умоўна кажучы, калі будзе нейкая магчымасць рэдагавання сімвалічнай палітыкі, што зрабіць з 3 ліпенем, калі яно ўжо хутчэй за ўсё, мы не маем надзейных дадзеных, але я думаю, што хутчэй за ўсё масава умацавалася ў свядомасці як Дзень незалежнасці, і так гэта ўспрымаецца у беларускім грамадстве рэальным, так, а не тым, якім мы б яго хацелі бачыць. Вось, і таму я хацеў бы задаць это пытанне, што рабіць з 3 ліпеня. Давайте, напэўна, па тым жа самым парадку пачнем тады з Юрыя. Ведаеце, я бы сказаў, што мне здаецца, падыход павінен быць такім, як у свой час хрысціянства падыходзіла да паганства, прынамсі да паганскіх святаў. Так, і скідалі перуна, і рубілі, але агульны падыход быў інтэграваць паганскія святы, паганскія нейкія памятныя дні в хрысціянскі календар. І я думаю, што і ў дадзеным выпадку не трэба адмяняць 3 ліпеня. Я кажу, нават калі, умоўна кажучы, мы вядзем размову пра нейкую Беларусь будучыню, калі, скажем, мы з вамі ці наши аднадумцы палітычныя будуць цалкам дыктаваць парадак дня. Нават в этом выпадку лепш паступаць менавіта інтэгруючы некаторыя рэчы, прынамсі 3 ліпеня, чым проста іх адкідаючы. А ў практычным плане, паколькі я не думаю, што ізноў жа мы з вами будзем аднабакова вызначаць, а это будзе некае сутыкненне інтарэсаў, і тым болей будуць інтэнцыі для таго, каб 3 ліпеня так было ці днём сталіцы, ці днём суверэнітэту, чаго заўгодна, ці днём вызвалення. Каб это была нейкая значная дата, да, а побач і Дзень незалежнасці. Ізноў жа ў лепшым варыянце, тут я згодны з Андрэем, 25 сакавіка, крышачку горшым 27 ліпеня. Урэшце рэшт, хай сабе 25 жніўня, але калі это будзе магчыма палітычна рэалізаваць. А я вельмі сумняюся, што это можна будзе рэалізаваць, акрамя варыянта, када Зінон Станіславович, так сказаць, в прэзідэнцкім палацы.
Мгм. Дякую, Юрий. Валер? Треба гук включити. Валер, треба гук включити, бо Так, нічого. так, Вот, так, зараз так, треба. так, включив, да. Ось тут Катерина казала про юридичны і эмацыйны складнік увогуле гэтай праблемы гэтай даты Дня незалежнасці. Я б усё ж на першае месца паставіў палітычны складнік, бо адкуль з'явілася 3 ліпеня? Справа ў тым, што Лукашенко, калі прыйшоў да ўлады, ён паслядоўна пачаў аб'ядноўваць ідэю незалежнасці з ідэяй савецкасці. І вось адсюль гэты рэферэндум 96-го года, калі ён планаваў нават аб'яднацца з Расіяй як першы крок да рэанімацыі СССР. Ну і калі глядзець на савецкую гісторыю, то Вялікая Айчынная вайна – гэта адзіная падзея савецкай гісторыі, якая ацэньвалася савецкім грамадствам са знакам плюс. Тут фактычна быў кансэнсус. Ну і у гэтай даты есть яшчэ адзін важны складнік – гэта гераічны міт. 3 ліпеня, дзень вызвалення ад фашыстаў, дзень перамогі над фашыстамі і так далей. Справа ў тым, што у шмат якіх краінах дзень незалежнасці прывязваецца да некай даты вайсковай перамогі. Калі вот продкі гэтай краіны перамаглі некага ворага, у выніку якога была здабыта незалежнасць, і вот на гэтым гераічным міце будуецца шмат якія святы Дня незалежнасці ў шмат такіх краінах. І з гэтага гледзяча толькі 3 ліпеня як бы можна прывязаць да такога гераічнага міту. Все астатнія даты як бы з таким гераічным мітам не звязваюцца. А наколькі прыжылася дата 3 ліпеня? Ну, у пэўным сэнсе так, прыжылася, асабліва сярод непалітызаваных абывацеляў. І фактычна так, сёння ў Беларусі гэтая дата стала фактычна галоўным святам у краіне. І глядзіце, некаторыя гады увечары публіка, якая добраахвотна прыйшла на плошчу, на канцэрт, разам з прэзідэнтам спявае гімн Беларусі. Такі культавы рытуал амаль як у Злучаных Штатах Амерыкі. Што рабіць з гэтай датай? Ну, я згодзін з тым, што сказаў Юра. Справа ў тым, што у БССР это 3 ліпеня святкавалася як дзень горада, дзень вызвалення. Таму так, сапраўды можна аб'явіць это дзень горадам, сімвалам вызвалення ад фашыстаў. Ну, а наконт рэальнай даты Дня незалежнасці, ну, тут трэба сапраўды і сацыялагічныя апытанні, і некія рэферэндумы, і некія пагадненні з іншымі палітычнымі сіламі. Гэта у Беларусі пытанне далёка не простае. Дзякуй. Дякую, Валер. Катерина? Да, я сказала про юрыдычны эмацыйны складнік, але, безумоўна, гэта ўсё праисходзіць у пэўным палітычным кантэксце заўсёды і адлюстроўваецца на гэтым. Да? Але ж юрыдычны складнік важны, чаму? Таму што ён нясе сэнсы. І сэнсы, то бок мы павінны вытрымліваць нейкі баланс паміж сэнсамі, і ў гэтым сэнсе 3 ліпеня ну ніяк не звязана ні з якой незалежнасцю, і паміж нейкімі эмацыйнымі рэчамі. І як бы 3 ліпеня не звязана ні з якой незалежнасцю, тым больш з суверэнітэтам, таму я абсалютна не пагаджуся, што можна яго зрабіць там нейкім днём суверэнітэта, таму што проста-напроста акупацыя, рэжым акупацыі не пазбаўляе краіну суверэнітэта акупаваную. І таму, калі
адбылося вызваленне ад нямецкіх фашысцкіх захопнікаў Мінска, там Беларусі, то Беларусь по свайму статусу, будучы БССР, якая была, такая засталася. І ніякага новага вымярэння не атрымала гэта самавызначэнне народа. Да? Народ не атрымаў ніякага новага вымярэння ў сваёй дзяржаўнасці, нават фармальнага, якое атрымалася у пачатку 90-х. Я маю на увазе без этого эмоцыйнага складніка. Але ж потому я лічу, што 3 ліпеня таксама цудоўна з канцэртамі, са спевамі і з масавымі этымі гуляннямі можа святкавацца як тое, чым яно і было. Дзень вызвалення ад немецкіх, ад немцаў, ад нямецкай акупацыі. Ну, чаму не? І калі рэальна, я тут згодна з падром Валерам, і ў прынцыпе гэта нельга адмаўляць. Для беларусаў гэта ўся гісторыя пра эту так называемую Вялікую Айчынную вайну, ну гэты перыяд, яна важная, і ўсё гэта просто выцерці таксама не атрымаецца без напружанняў сацыяльных. І таму, калі ласка, дзень вызвалення, тое, чым ён з'яўляецца, тое і павінна святкавацца. І ўсё, і точно так же будуць хадзіць на этой гулянні і дакладна ўсё такое. Але ж, вяртаючыся трошкі да, хочу падтрымаць тут думку Андрэя, вяртаючыся да смыслаў, да сэнсаў, да таго, аб чым я гаварыла, што такое дзень незалежнасці, як вышэйшая ступень азначэння суб'ектнасці народа, да, і рэалізацыі права на самавызначэнне, то насамрэч, калі мы вяртаемся да гэтых сэнсаў, то гэта 25 сакавіка. Таму што гэта было асэнсаваная першая спроба беларускага народа самавызначыцца ў форме дзяржавы незалежнай беларускай. Таму што можна Вялікае княства Літоўскае таксама сюды прыплетаць да раду і таксама гаварыць пра некую форму рэалізацыі права на самавызначэнне, але гэта ўсё ж такі не пра беларускі народ, у сучасным такім вымярэнні. Да? І першая это была 25 сакавіка, калі мы вяртаемся да рэальных сэнсаў Дня незалежнасці як апагея асэнсаванага вызначэння народам сваёй суб'ектнасці. Таму што ў дэкларацыі... Але я просто яшчэ прапаную до 25 сакавіка яшчэ вярнуцца асобным пытаннем. Вернуцца. О, добра. Добра. І тады ўжо фінальнае слово Андрэю у гэтым раўндзе. Добра, што рабіць? Я думаю, што все мусіць залежыць ад таго, для каго гэта свята з'яўляецца каштоўным. Да? То есть, калі людзі будуць дэманстраваць тое, што для іх гэта важна, то гэта свята мусіць застацца ў той ці іншым выглядзе. Таму што зараз мы не ведаем на самой справе усе падрабязнасці стаўлення да гэтага свята. Калі Валер кажа пра тое, як там святкуецца, людзі там паюць па-перше, рабіць нейкія вывады з відэа, тым больш якое распаўсюджваецца па афіцыйным каналам, это ўвогуле не самая надзейная крыніца. Па-перше, па-другое, можна згадаць савецкае мінулае, згадаць, як там людзі выходзілі на свята кастрычніцкай рэвалюцыі, прычым абсалютна добравольна многія, конечно, там былі арганізаваныя калоны, але многія таксама ішлі, і прычым хадзілі не толькі там, скажем, у Беларусі і ў Расіі, але і ў прыбалтыйскіх краінах, святкавалі там розныя іншыя святы, як 1 мая, але як толькі дзяржава перастала гэта падтрымліваць, гэта неяк знікла. В сэнсе, яно стало нішавым. Працягваліся нейкія практыкі, некаторыя, можа, зараз працягваюцца, але это ўжо адышло. І калі мы кажам пра святкаванне 3 ліпеня, пакуль што мы не ведаем, колькі там дзяржавы, а колькі там, уласна, народнай эмпатыі.
І калі, скажем, дзяржава пачне мяняцца, наколькі гэты настрой развернуцца. Ну, але мой тезіс такі, што, конечно, калі дастаткова вялікая колькасць людзей, то ж не абавязкова нават большасць, але проста калі шмат людзей будуць за тое, каб гэта захоўвалася, будуць працягваць нейкую гэту саму традыцыю на нізавым узроўні і гэтак далей, гэта можа застацца. Прычым, калі узгадаць зноў жа генез гэтага свята, нават яго афіцыйную назву, то там дзень незалежнасці, у дужках дзень рэспублікі, і ў першыя гады яго ўвядзення на рэспубліку рабіўся акцэнт, а не незалежнасць, уже потым пачалася другі кампанент раскручвацца, ну то, напэўна, ён можа быць днём рэспублікі. І кожны там будзе ўжо складаць нейкія свае сэнсы, што за рэспубліка маецца на ўвазе, да, і гэтак далей. Ну, а дзень незалежнасці будзем нейкую іншую дату як рашэнне. Ну, альбо, да, альбом ён можа быць перасэнсаваны ўжо цалкам, і тады гэта хутчэй дзень вызвалення, да, ці дзень перамогі над нацызмам, там, ці што-небудзь такое, да, тут цяжка, як бы, зараз... День перамоги все ж таки есть 9 мая, але вот так бы, ну, день вызволения, мне здаецца, нормально, бо вяртання тых сэнсаў, якія ўжо маюць там, ну, так, вялікія традыцыі. Что-то да, то есть з гэтага поля, так, можна... Такім чынам можна было яго перасэнсаваць, можа быць, пазбавіць ад такой какой-то савецкай імперскасці, да, ці нейкай такой савецкай правінцыйнасці, якой вельмі шмат зараз у святкаванні гэтага свята. Дзякую, Андрею. І вось ужо у першым такім раўндзе нашай дыскусіі ўжо здымалася пытанне, што трэба яшчэ суадносіць і вяртацца да 25 сакавіка, то есть, ну, тое, што традыцыйна ўжо ў гісторыі беларускага нацыянальнага руху святкуецца як дзень волі, так, як бы звязаны з прыняццем трэцяй уставной граматы, і дзе дэкларавалася незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, так, у 1918 годзе. І гэта, зноў жа, можна сказаць, яшчэ адзін прэтэндэнт на статус Дня незалежнасці, і гэта, зноў жа, павялічвае нашы варыянты і разам з тым дылемы. Але я хацеў бы згадаць сітуацыю, як это робіцца ў Літве, дзе, ну, таксама выкарыстоўваюць, ну, можна сказаць, падобныя праблемы, да, то есть, бо яны абвяшчалі сваю незалежнасць і ў 1918 годзе, правда, раней, чым беларусы, то есть у лютым 1918 года, і таксама дэкларавалі сваю незалежнасць як бы ў 90-м годзе. І у сучаснай такой літоўскай палітыцы гэта азначаецца адпаведна як дзень аднаўлення незалежнасці, ну, хутчэй пачнем так, дзень аднаўлення літоўскай дзяржавы, гэта тое, што адсылае да вось акту Тарыбы 18 года, і дзень аднаўлення незалежнасці Літвы, як бы, і гэта ўжо адсылае да падзей 1990 года, да, то есть мы бачым, што гэтыя святы яны прадубліраваліся, так, то есть адно адсылае да 18 года, а другое адсылае да 90 года. Вось ці можам мы вот нейкім чынам прыняць гэты літоўскі досвед, як бы, вот, і тады вот таксама неяк дубліраваць гэты святы, ці ўсё ж такі вот 25 сакавіка, як дзень волі, ён сапраўды мае такі поўны прыярытэт, як бы, і вось гэта дубляванне, оно толькі ускладніць і заблытае ўсіх нас, таму што, ну, прынамсі, мы ўжо самі разумеем, што вельмі цяжка зразумець эту літоўскую сістэму святаў, калі там не жыць. Ось, і таму давайте пачнем наступны раунд, як бы, і з Юрыя, калі ласка. Я думаю, што, в прынцыпе, прымальна і святкаванне аднаго дня 25 сакавіка, і 2 дзён незалежнасці, аднаўлення, хаця ў 90-м годзе оно не трактавалася так, як аднаўленне вот, незалежнасці 18-го году, зразумела. І таксама варыянт 27 ліпеня, а 25 дзень, які адзначаецца як бы пэўнымі палітычнымі коламі, пэўнымі палітычнымі сіламі. Але я хацеў бы як бы вот падкрэсліць, мне здаецца, вельмі важны момант.
які мы все ж таки як бы абмяркоўваючы гэта на экспертным узроўні, мы не палітыкі, як бы весь час памятаць. Вот Андрей кажа, што ну мы не ведаем, які ж будзе расклад. Ну конечно не ведаем, тада ўвогуле абмяркоўваць няма чаго. Але калі расклад будзе плюс-мінус такі, які вот он зараз, то як бы мы можем рабіць, мы ведаем, які ён зараз, і мы ведаем, хто за што будзе цяпер. Прыкладна, ну, ясна, што не дакладна, але мне здаецца, што ў любым выпадку парядак будзе адно 25 сакавіка, 25 плюс 27 ліпеня, ці тока 27 ліпеня, ці я не ведаю, што заўгодна. Это будзе вынік ўзаемадзеяння, сутыкнення, раўнадзейнай палітычных сілаў, якія будуць адстойваць розныя варыянты. І в этом сэнсе, чаму я яшчэ вот кажу, напрыклад, вяртаючыся да пачатку нашай гутаркі, чаму я за 27 ліпеня, таму што, умоўна кажучы, я бацькі, лукашысты, калі на какой-то кампраміс і пойдуць, хто хутчэй на кампраміс 27 ліпеня, а не 25 жніўня. На 27 з матам, ладно, хрен з вами. Мы на это згодны. А вот на 25 жніўня наўрад ці. Окей, можна грамадству прадыктаваць, но калі у вас ёсць палітычная сіла. А да таго можна прыгадаць, што мы памятаем, як некаторыя рашэнні прымаліся ў тым же 90-91 годах, а потым прыйшоў, так бы мовіць, мсціўца ў 94 годзе, который скасаваў гэтые рашэнні. Так вот, мне б не хацелася, чтобы в гісторыі Беларусі па некалькі разоў адмянялі дні незалежнасці, прымалі і зноў адмянялі. Для таго, каб этого не было, рашэнне павінна быць максімальна кансэнсусным. То есть яно павінна не тое, што ўсіх задавальняць, а в найменшай ступені не задавальняць. Дякую, Юрий. Валерка, ласка. Так, ну, чым Дзень волі лепшы для святкавання Дня незалежнасці? Ну, па-першае, любая нацыя, любы соцыум шукае свае карані глыбока ў гісторыі. Чым глыбей, тым лепш. Ну і для беларускай гісторыі, ну вот, Дзень волі 25 сакавіка, гэта, мне падаецца, максімальнае паглыбленне ў гісторыю менавіта ў гэтым пытанні, якое толькі магчымае. Далей паглыбляцца няма куды. Другі момант. Дзень волі – гэта не савецкі праект, гэта альтэрнатыва БССР. І тут, мне падаецца, вельмі важны урок, гістарычны урок, які адбыўся, скажем так, на стагоддзе Дня волі 2018 года, калі улады дазволілі святкаванне ў цэнтры горада, каля опернага тэатра, сабралася каля 50 000 чалавек. Ну і тады здавалася, што ўсё, плаціну прорвала, цяпер улады прызналі Дзень волі, і цяпер можна святкаваць. І на 19 год, на наступны год апазіцыя нават папрасіла даць стадыён «Дынама», каб правесці там на стадыёне, это ўжо вялікае свята, маўляў, ну улады ж ужо прызналі. Але не, Лукашенко жорстка прыпыніў усе такія надзеі, сказаў: не, все, вяртайцеся на Бангалор, ніякіх больше паслабленняў у гэтым плане не будзе. Чаму? Таму што улады спужаліся. Улады убачылі, як рэагуе народ. Справа ў тым, што вось тыя 50 000, якія прыйшлі на Дзень волі да опернага тэатра, ну, я не думаю, што большасць з іх былі прыхільныя, скажем так, прыхільнікі этнакультурнага нацыяналізма, БНФ, і самой ідэі, скажем так, нацыянальнай дзяржаўнасці у тым варыянце, як прапануе БНФ. Просто большасць людзей убачыла тут альтэрнатыву.
альтэрнатыву лукашэнкаўскай рэальнасці. І нешта падобнае адбылося ў 2020 годзе, калі раптам чырвона-белы сцяг аказаўся галоўным сімвалам пратэсту. Не таму, што людзі, так сказаць, былі перапоўнены вот гэтымі нацыянальнымі каштоўнасцямі, а таму, што тут убачылі альтэрнатыву. Так вот, 25 сакавіка гэта ідэя альтэрнатывы лукашызму. І менавіта з гэтага гледзяшча, на мой погляд, трэба разглядаць менавіта гэтую дату і арыентавацца на яе. І таму вось такі падыход, мне падаецца, даволі важны. Дзякую. Дякую, Валер. Катерина, будь ласка. Я цалкам падтрымаю тэзу спадара Юрыя аб кансэнсусе. Безумоўна, чым большым будзе кансэнсус, тым устойлівей будзе ўся гэтая канструкцыя. Таму і канстытуцыйны працэс як абазначэнне правіл сумеснага жыцця, а канстытуцыйны працэс і напісанне канстытуцыі менавіта і з'яўляюцца менавіта гэтым, будзе эфектыўнасць яго будзе залежаць ад ступені кансэнсусу. І ўсе гэтыя святы, якія маюць сімвалічны характар і палітычны характар, гэта будзе частка таксама гэта вялікага працэса. Так вось, але пры гэтым варта таксама памятаць, што, на мой погляд, гэтыя дзяржаўныя святы, якія датычацца незалежнасці, усіх гэтай станаўлення народа як народа і дзяржавы як дзяржавы, яны павінны вызначацца таксама з нейкай гістарычнай адказнасцю перад будучымі пакаленнямі, таму што яны павінны таксама фармаваць пэўныя наратывы і канструяваць пэўную рэальнасць. І таму тут баланс павінен быць паміж рэальна пошукам кансэнсуса і запыта, адчуваннем запыта, каб не ствараць эмацыйных напружанасцяў, але і павінен быць іншы бок таго, што важна адчуваць гэтую гістарычную адказнасць перад будучым і канструяваць таксама праз гэтыя святы. Гэты баланс. І гэта, канешне, як будзе ён утрымлівацца, залежыць ад таго, хто прыйдзе да ўлады. І як увогуле будзе ўся эта канструкцыя ажыццяўляцца. Ці будзе там увогуле нейкі пошук кансэнсуса, ці там прынясуць напісаную канстытуцыю і скажуць, давайте эти грамадскія абмеркаванні і прымаем. Вось, это зусім іншая будзе рэч. Асабіста маё меркаванне наконт 25 сакавіка і Дня незалежнасці я б пакінула ўсё ж такі 25 сакавіка 25 сакавіком як днём волі, як выяўленнем менавіта гэтага пачатку асэнсавання беларускім народам сабе як асобным народам і праз права на самавызначэнне. Это первая спроба беларускага народа на самавызначэнне, таму што ўсё ж такі незалежнасць юрыдычна як дзяржава, сучасная Рэспубліка Беларусь мы атрымалі пасля развалу Саюза. І тут ізноў жа я вяртаюся да сваёй тэзы, што да, гэта было па інерцыі, гэта было не прыходзячы ў прытомнасць, але ж усё ж такі гэта было. То бок мы атрымалі незалежнасць у пачатку 90-х. Таму нейкую дату для Дня незалежнасці ўсё ж такі я б абрала асобную. Дякую, Катерина. І Андрій? Так, дзякуй. Вяртаючыся да самого пытання пра Літву і чаму там шмат святаў незалежнасці, я б тут звярнуў увагу на адзін важны аспект і адрозненне Беларусі і Літвы ў гэтым кантэксце. Все-таки даты маюць вельмі розную гістарычную значнасць. Калі літоўскі Верховны Савет прымаў дэкларацыю пра незалежнасць у 90-м годзе, гэта быў адзіны тады акт пра незалежнасць у Савецкім Саюзе, які дакладна разрываў сувязі з савецкай дзяржавай. Гэта быў вельмі смелы акт,
які мог выклікаць рэпрэсіі, і тады ну, шмат вялося размовы пра тое, што можа быць нейкая вайсковая аперацыя ў Літве і гэтак далей. Гэта ў прынцыпе быў гераічны акт. Я таму разумею, чаму літоўскія інтэлектуалы, літоўскія палітыкі цэняць гэту дату. Потым яшчэ, вядома, было змаганне за незалежнасць, і ахвяры былі у Літве, ну не шматлікія, але тым не менш. Ну, і таму да, гэта як бы важная дата. І таму яе вот таксама ну, вот, просто как бы вот было шмат тых, хто хацеў яе ўключыць у палітычны календар. Все-таки, калі мы кажам пра 27 ліпеня і 25 жніўня, ну гэта дакладна зусім з іншай оперы. Там не было нейкай вот нейкай барацьбы за нешта, да? То есть гэта хутчэй было просто адпаведнасць такому цячэнню гісторыі. Таму з пункту гледжання свайго палітычнага значення, з пункту гледжання сваёй такой героікі, да, гэта все-таки не тыя даты, якія параўнальныя з тым, што зрабіла Літва ў 90-м годзе, да? Тому што дэкларацыі, напрыклад, нават Латвіі і Эстоніі, яны таксама былі дэкларацыі пра незалежнасць, але там былі больш такія мяккія фармулёўкі, звязаныя з тым, што ёсць пераходны перыяд, яшчэ там будзем абмяркоўваць нейкія дэталі. Вот, но Літва вот наважылася такое зрабіць. Вось. Таму я і лічу, што в прынцыпе аднаго свята незалежнасці для Беларусі дастаткова, гэта можа быць 25 сакавіка, лепш за ўсё, і на гэтым ўсё. Што тычыцца кансенсуса, тут уже методологічнае пытанне, да, пра дачыненне таго, што сказана было Юріем і Кацярынай. Ну, кансенсус гэта пытанне вельмі дынамічнае. Калі бы, напрыклад, у 88 годзе запыталі пра рускаязычную супольнасць Эстоніі, ці паходзяць яны на незалежнасць Эстоніі, яны б нас сказалі, не, яны там ваяваць будуць, там касцямі лягуць, але не будзе ніякай незалежнасці Эстоніі. І там яшчэ рабілі ўжо ў 88 годзе страйкі там супраць мовы, супраць вектара на суверэнітэт і гэтак далей. Калі вы задалі тое самае пытанне тым же самым рускамоўным на супольнасці Эстоніі ў 91 годзе ці ў 90 годзе, а ёсць сацыялагічнае пытанне пра гэта ўсё, сітуацыя была зусім іншая. Уже абсалютная большасць ці каля большасці падтрымлівала ідэю незалежнасці эстонскай дзяржавы. Прайшло некалькі год, ну і вот так гісторыя працуе, да? Часам все можа вельмі моцна мяняцца. Тое самае прыклад Расіі, да? Узгадаем, што прасавецкія сілы, камуністычныя сілы ў Расіі на пачатку 90-х цалкам не прымалі трыкалор. Яны его называлі власавскай тряпкай і всямі этими эпітэтамі, якія выкарыстоўваюць зараз у дачыненні да біла-красна-белага сцягу беларускія ўлады, да? Абсалютна не прымалі. Тыя самыя штампы, тыя самыя хады былі гэтых далей. Прайшло гадоў 10, і яны это прынялі. І гэта стало зноў жа новым кансенсусам, да, для расійскага грамадства. Ёсць, напрыклад, там успаміны пра Ханава, які ён узгадвае, ён прыязджае ў Чечню ў 94 годзе, ён бачыць там вайскоўцаў расійскіх, якія ваююць чеченцамі, у іх там вот нашыўкі трохкалор, і ў гэты час ён пачынае пранікацца нейкай эмпатыяй да гэтага сімвала. Ну і вот праходзіць там гадоў 10, і уже пра Ханав як бы цэлым окам, да, триколор. І кансенсус змяшчаецца, да? І в беларускай сітуацыі, ну, мы таксама не ведаем, які кансенсус будзе, калі адкрыецца акно магчымасцяў. Таму я думаю, што вот у нашай сітуацыі зараз больш важна выказваць свае думкі, свае аргументы, чым мне нешта падабаецца, чым думаць пра тое, як мы можам быць убудаваны ў актуальную сітуацыю, калі там будуць нейкія палітычныя палітычныя змены. Таму што все можа быць вельмі по-рознаму. І гісторыя паказвае, што вось гэты кансенсус гэта вельмі нестабільная рэч, асабліва калі мы кажам пра нейкія рэвалюцыйныя змены, нейкія сур'ёзныя змены ўнутры грамадства ці ўнутры палітычнай сістэмы. Дякую, Андрей. Ну і тут мы бачимо, што таксама мы асабліва нейкага такого поўнага кансенсуса не дасягнулі, але мне здаецца, што это якраз больш істотна акрэсліць нейкія інтэлектуальныя пазіцыі, так? То есть, как мы разумелі,
што за чым стаіць, як бы, якая арыентацыя, і гэта, ну, надае, ну, такое некае поле дыскусій і ў далейшым поле выбару, так? То есть, і мне здаецца, што важна было прагаварыць гэтыя рэчы. І я бы ўжо тут як бы закончыў бы такую афіцыйную частку нашай сустрэчы. Адзінае, што калі у вас з экспертаў ёсць жаданне сказаць некае, ну, фінальную рэпліку, вот нешта не дагучылі, ці задаць камусьці іншаму пытанне, то у вас таксама ёсць такая опцыя зараз, толькі тады пазначце, што ёсць гэта жаданне. Але зараз таксама час для магчымых пытанняў, таму калі хтосьці журналістаў хоча задаць пытанне, то это можна зрабіць падвойным чынам, ці таксама як бы зарэагаваць, падняць руку, ці напісаць у чат. То есть, в прынцыпе, вось такая оптыка ёсць. Можно я одну такую ремарочку? То, что Андрей сказал про консенсус, безумоўна, я згодна з тобой абсолютно про зараз і про то, что консенсус гэта вельмі такая рэч, якая мяняецца у залежнасці ад канструкцыі палітычных сілаў і ўсёй этой сітуацыі, але чаму я падкрэсліваю заўсёды, што важны гэта кансенсус, таму што гэта аб працэсах, то бок гэта аб тым, як павінна ўсё адбывацца, да, для таго, каб яно было больш устойліва. На той момант, калі здарыцца гэты там транзіт, вельмі важна і суперважна не забываць про то, што працэдуры, яны нават на такіх этапах на першых кроках перафарматавання дзяржавы, а нам патрэбна не проста там змена ўлады, а перафарматаванне дзяржавы, яны, мабыць, больш істотныя нават, чым субстантыўныя рэчы. Як праисходзіць? Гэта вельмі важна для таго, што далей будзе праисходзіць. Ну, так. Так. Ну, пакуль што я не бачу пытанняў асабліва. Юрий, рэпліка? Так, я хотел маленечкую реплику наконт того, что сказал Андрей. Так, сапраўды, консенсус часам меняется, а часам не. А часам рашэнні, прынятыя насуперак кансенсусу, потым пераглядаюцца, потым робяцца ахвярай рэваншу. Такого досведу, магчыма, не так шмат у іншых краінаў, але ў Беларусі ён ёсць, 94 год. Калі ў 91 годзе, 90-м годзе здавалася, што як бы можна прымаць рашэнне паводле сваёй волі, можна, а потом прыходзіць Лукашенко. Это, ведаете, як у свой час сказал Мао, что народ – это чистый аркуш паперы, на котором можно писать самые пригожие иероглифы. Так, можно, коли у вас рука Мао. А коли як бы не зусім, коли вы як бы прымаеце рашэнне насуперак волі вельмі многіх, то у вас может быть и 94 год потом. У іншых народаў таких, магчыма, вот рэваншаў не было, нема. Ну, можно сказать, в широком плане, скажем, той же России. Теперешняя Россия отмовляе Россию 91 году. Вот. Але у нас это было вот коротко и вельми так выразно. И тому я все ж таки отдаю перавагу консенсусу. Ну, принамсі імкненню к нему. Так спокойнее будет. Потом вот як бы это все ж таки максимально прадухіляе рэванш. Хотя, зразумела, я кажу, аркуш паперы, на котором самые лепшие иероглифы писать. Дякую. Я так разумею, што Андрей хоча адказаць. Так, я вельмі хочу сказаць, што я катэгарычна не згодны з такім разуменнем генезісу беларускай сістэмы і Лукашенко, што это быў нейкі рэванш. Рэванш тым больш супраць таго, што былі прыняты рашэнні супраць волі народа ці большасці гэтых далей. Но калі зацвярджалася сімволіка белак, чырвона-белая, яна прымалася кансенсусам. І не было ніякіх пратэстаў, там і чагосьці такога супраць таго, да? Казаць то, што там беларускі фронт яго навязаў, ну не, просто как-то вот все разумелі, што трэба нешта новае прыняць, і яны прынялі вось такое. Да? То і самае, скажем, там, як абвяшчэнне незалежнасці, што это шло там супраць жадання народа.
ну, народ не выступал, да, и он там не выходил на улицы, не протестовал, никто ничего не продавливал. Была просто необходимость починать будовать незалежную державу, потому что, ну, нечто там распало. И мне подается, что вот это вот наратив такой, что вот Лукашенко отменил там, то, что некие националисты пришли до влады в 90-е, а он там пришел, это все навел порядок и вернул до Советского Союза, ну, это же не отповедает просто фактам, потому что это та самая советская номенклатура, ті ж самі совєтські люди, по всім там виконкам, по всім остатнім почали самі гэта все рабіць. А потым яны як бы адумаліся там, да, причем ну не толькі ў Беларусі, але там у іншых краінах таксама эта реакция пачынаецца, да, советская недзе вот там з года 93-го, 4-го, 5-го там, да, и так далее, яны пачынаюць, а да чаму там вернуць што-нибудь такого? Но это был дакладна не рэванш у тым сэнсе, што перамагла одна сила, якая там продавила что-то без консенсуса, пришла іншая сила, якая вернулася в это. Ну вот чисто калі разглядаць вот по падзеям, які адбываліся, ну такого не было. Таму вот у меня такая заўвага. Але наконт консенсуса, ну я ж таксама ж не супраць консенсуса. Я просто зрабіў заўвагу, что консенсус гэта можа будавацца, а не той, что мы просто вот ён нам дадзены і все, да, і мы як бы яго ўспрымаем як надвор'е ці там не ведаю рух галактик. Валер? Я хочу нагадаць, што прыкладна у сярэдзіне 90-х гадоў, вот якраз калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, у шмат такіх краінах усходняй Еўропы на выбарах перамаглі былыя камуністы. Той жа Польшы Кваснеўскі прэзідэнт прыйшоў да ўлады, так сказаць, был адны з кіраўнікоў польскай аб'яднанай рабочай партыі і іншых краінах усходняй Еўропы таксама. Як бы, ну, это таксама можна лічыць пэўным рэваншам, ну, але гэта рэванш, вы ведаеце, такі вельмі адносны. Агульны тренд яны не памянялі. Беларусь трошкі па-іншаму, тым не менш, незалежнасць не знікла. Ну, я б сказала, калі дазволіце, таксама просто одну ремарочку. Ну, гэта, вяртаючыся да таго, з чаго я пачала, што мы атрымалі эту незалежнасць, не прыходзячы ў прытомнасць. Гэта была хваля, якая як бы несла, і Лукашенко прыйшоў на гэтай хвалі і просто ў яе злавіў. Таму што ён просто быў гатовы ісці далей, чым іншыя. І ўсё, і ў яго была мэта. І ён просто, ну, аказаўся на хвалі. І як бы ізноў жа да пытання, наколькі асэнсаваныя ўвогуле людзі, ведаеце, калі я ўвесь час задаюсь гэтым пытаннем, як юрыстка міжнародніца і пра іншыя народы, не толькі пра Беларусь, калі людзі пішуць у дэкларацыі незалежнасці, а гэта і ў нашай дэкларацыі напісана, мы там, беларускі народ рэалізуе сваё права на самавызначэнне, што яны разумеюць у гэты момант у галаве? Ці разумеюць яны, ці адчуваюць яны, што яны рэалізуюць сваё права на вызначэнне? А абсалютна не. У гэтым, у нашым выпадку, канешне, не. Вось, таму як бы несвядомыя былі і тыя і гэтыя працэсы, а Лукашенко просто прыйшоў на хвалі і склаліся абставіны, а часткова як бы была благодатная почва. Дякую, Катерина. Ну, я думаю, што у нас атрымалася сёння добрая дыскусія, паколькі мне здаецца, вот такія некія мы кажам не толькі пра гісторыю, так, але кажам і пра тое разуменне того, што адбываецца зараз, і нават пра разуменне того, што можа быць, так, ну, тому што так ці інакш змены будуць адбывацца, і для того, каб пабудоўвацца гэты працэсы, таксама, ну, варта разумець сацыяльную палітычную дынаміку. І безумоўна, што вот калі мы кажам пра Беларусь, пра фармаванне ідэнтычнасці, то Дзень незалежнасці як свята, яно мае прынцыповае значэнне, і таму мы кажам пра тое, што шмат аспектаў, шмат праблемаў, але як бы так ці інакш, мне здаецца, што ёсць дакладна адзін кансэнсус у беларускім грамадстве, гэта пра незалежнасць.
Таму што вот калі паглядзець грамадскія пытанні, як бы то, што адбывалася апошнія гады, як бы, ну, все масава падтрымліваюць ідэю незалежнасці беларускай дзяржавы. То есть ніякіх іншых опцый як бы не прасочваецца. Але адзінае, што як бы зараз, конечно, вельмі складаная палітычная сітуацыя, знешнепалітычная сітуацыя, але ну, я думаю, што усе мы разам будзем все ж таки адстойваць тое, каб Беларусь заставалася незалежнай і каб мы гэты дзень святкавалі. А ўжо які дзень, я думаю, это тады можна, ну, мне здаецца, может быть, не самае першараднае, але таксама істотнае пытанне. Я думаю, што сёння мы пачулі шмат важных меркаванняў на гэты конт. Ну і спадзяюся, што гэта будзе нейкім ступені унесеная і ў публічны дыскурс, дыскусія, бо будзе запіс, мы яе публікуем на канале публічнай гісторыі, і, магчыма, хтосьці з журналістаў таксама як бы скарыстае гэтыя матэрыялы, яны адкрытыя да доступу, да тэставання. Спадзяюся, што ніхто з вас таксама не супраць, калі вашы думкі будуць цытаваць у іншых медыях. Дзякую всім тады за ўвагу.